Гэта Куды глядзець? у камеру. Ты туды, я туды. Твои вось гэтыя. Толькі камер капздец. Усіх вітаем, мы Наста і Кірыл, і мы Праектумоўныя. Так, мы культурна-забаўляльны падкаст, на працягу якога мы распавядаем вам пра беларускіх літаратараў, літаратарак, Ды ўздымаем розныя сацыяльныя пытанні. Я вас згадаў! Ты памятаеш? Як Топ! Як отчы наш. І сёння мы размаўляем пра чалавека, чая кніга ўвайшла ў кароткі спіс Ежы Гідройца. Чалавека, які напісаў яшчэ адзін твор, які я лічу, верагодна, лепшым, адным з лепшых беларускіх твораў. Блін, вельмі з файным і такім, я могу сказаць, утульным, разумным, адукаваным чалавекам. З Югасяй Калядой. Не забываемся, у нас ёсць соцсеткі. Інстаграм асабіста, можна туды заходзіць, мы там посцім разныя фарматы, мы выпусцілі шмат розных фарматаў, праходзьце глядзець, слухаць, і вось гэта ўсё, цісніце падабайкі, таму што забудзецеся, а нам што потом? Мы будзем думаць, што мы не цікавыя, а мы ж цікавыя. Таксама нас можна фінансава падтрымаць на Бусці і Патрыёне, спасылкі я зараблю прыхожы. Маці шотку здаваць. Ой, там нікаму нічога не спадабаецца. Хто там што не бачыў? Так, ты за каго мяне ліс? Читаю книжки, как мне спится. Сядете хутарать о их, как ведал Беларусь весь мир. Умовный я, такие ты, как я. Умовный я. До сённяшняга выпуску мы прачыталі две кнігі. Давай канкрэтней. Ты прачытаў дзве кнігі, я прачытала толькі адну. Ох! Ведаеш, у меня просто настолькі насычанае жыццё. Ой, гэта і апраўданне. Вось, мы прачыталі, я прачытаў дзве кнігі, Настя прачытала адну, але галоўнае, што мы чыталі, гэта «Перамена месцаў». Вось, якая менавіта і ўвайшла ў кароткі спіс Ежы Гідройца. І мы прачыталі кнігу, якую была мінулай перад гэтай, і яна была напісана 15 гадоў таму. 15 гадоў таму. 15 гадоў таму. І улічваючы тое, што гэта быў першы твор пісьменніцы? Не першы. Там былі іншыя аповеды. Гэта першы такі дастаткова вялікі твор, і ён з першай спробы атрымаўся класным. Вось, ён не проста атрымаўся класным, я да сих пор пісаю скіпнем ад яго. Давай про аўтара. У нас там звесткі на 3 хвіліны. Так, просто так праз інтэрнэт нічога асаблівага не знойдзем з біяграфічных звестак. Толькі стандартна, дзе нарадзілася і калі. Гэта вы самі можаце паглядзець у Вікіпедыі, таму... Што ты на людзей спіківаеш? Таму лепш запытаць у яе самой. Так, глядзіце, мы расцем, мы працягваем нашу... Мы вырашылі, што мы інтэрв'юеры. Не, вы б не ведалі, як нам неёмка. Мы не журналісты ад слова зусім, але мы заўсёды спрабуем знайсці штосьці, каб мы маглі паразмаўляць з аўтарам, і калі яны згодныя гэта рабіць, мы вельмі радыя, таму што у нас ёсць некаторыя пытанні менавіта і час ад часу да твораў, час ад часу да чалавека, і раскрыць і паказаць вам менавіта гэтага чалавека як аўтара, як проста як асобу, нам заўсёды вельмі каштоўна, і гэтым разам у нас гэта атрымалася. Яшчэ раз вітаю. На сувязі падкасту «Умоўны». Гэта Наста, я Кірыл. Но у нас самы галоўны чалавек сёння, гэта менавіта вы. Югася, вітаю. Вось, Югася як аўтар, як я разумею, Яўгенія як чалавек. Вось, у нас заўсёды мы абмяжоўваем гэтыя две асобы. Вось, вельмі радыя, што вы сёння да нас далучыліся. Вось, і мы хацелі бы трошкі паразмаўляць пра вас як пра аўтара, пра вас як пра чалавека. Вось, ты хочаш штосьці сказаць? Я проста вельмі радая, што вы згадзіліся даць нам інтэрв'ю. Вось. Можа, вы хочаце штосьці перад пачаткам сказаць? Мы такі. Добра, дзякую, вітаю. Я хацела найперш павітацца і сказаць, што сёння ў вас у гасцях Югася Каляда, аўтарка, і Яўгеніі тут няма. Нема, всё, дамовіліся. Тады гэта. Тады свае альтэр-эга таксама адкідваем кудысь. Всё, тады я проста звычайны чалавек. Маё альтэр-эга. У мяне няма цікавых альтэр-эга. Вось, тады у нас першае такое пытанне. Заўсёды, калі мы ўзгадваем пра саміх сабе, у нас ёсць якісь успамін, які з'яўляецца для нас чамусьці важным.
Вось у мяне, напрыклад, я калісьці вырашыў, што я буду рваць бэс для маці, і так атрымалася, што я ўпаў, сламаў руку, і чамусьці мне на ўсё жыццё гэта запомнілася. Ці можа у вас ёсць якаясь такая ж гісторыя, якую вы ўзгадваеце, калі думаеце пра сабе? Я вось думаю, як мне адкруціцца ад таго, каб распавесці гэтыя гісторыі, які я узгадваю, калі я думаю пра сябе. Калі мне было гады, можа, 4 максімум, бо я памятаю, што стол быў вельмі высокі, трэба было цягнуцца да стала. Я хацела сабе пакласці малінавага сошыва ў сподачак і думала, як гэта зрабіць там з лядоўні, несці кубак на стол, праз туды. І гэта была такая складаная аперацыя. І я ўрэшце рэшт здагадалася, што мне трэба велізарны слоік дастаць з лядоўні, занесці на стол, паставіць побач з кубкам. І я гэтую гісторыю запомніла так яскрава, не таму, што там была вяршыня інжынернай думкі дасягнутая, а таму, што я яе сабе апісвала як гісторыю, якая адбываецца з мной. Я апісвала яе збоку. І гэта значыць, што у мяне вось гэтая схільнасць пісаць усялякія гісторыі, яна праявілася адразу, як я толькі пачала дзейнічаць у прасторы з рознымі прадметамі. Вось, дарэчы, гэта было нават наступнае пытанне. Вось у які момант пачалося разуменне, што хочацца быць аўтарам, хочацца вынесці штосьці на паперу, штосьці такое. У які момант вось гэта адбылося? Альбо разуменне таго, што вось сёння я аўтар, сёння я пішу. Як гэта сталася? Перш чым я пачала пісаць, я пачала чытаць, і ў мяне гэта адбылося вельмі рана. Я пачала чытаць кнігі, і мне здаецца, што ў мяне залежнасць ад іх утварылася адразу. Можа, гэта і не так і кепска, але я прачытала іх вельмі шмат, і я заўжды ў дзяцінстве, у мяне было такі занятак, мульцікі нам паказвалі 15 хвілін раніцай, а потым у 90-е пачаліся на выходных, гадзіну можна было паглядзець. І таму трэба было чымсьці сябе забаўляць. Напрыклад, моя аднакласніца прынесла мне ноты Элізы Бетховена, яна іх напісала, я папрасіла, яна мне іх скапіявала ад рукі, напісала і прынесла, і я грала таксама. Вось такія ў нас былі забавы, уяўляеце, як дзеці забаўлялі сябе, калі не было іншых спосабаў. Ну, у вас такія вышуканыя забавы. Так. Я не уяўляю сабе чалавека, які ад рукі перапісвае ноты. І я гэтыя кнігі, я пачала апісваць сваё жыццё дзіцячае, як быццам я аўтар кніг, якія я прачытала. І тады, напэўна, я гэта не ўсведамляла, але тады я звярнула ўвагу, што ў кожнага аўтара свой адметны стыль. Якая яго інтанацыя, як ён канструюе фразы, як ён сюжэт вядзе. Вось. І я думаю, што гэта быў пачатак творчасці, схільнасці да творчасці. І я даволі доўга нават апісвала сябе збоку, як розныя аўтары. Спрабавала ўбачыць сябе, як я ў басейне на трэніроўках, спрабавала ўбачыць, як я па вуліцы іду. І ўрэшце рэшт, якая падзея прывяла да таго, што я пачала гэта пісаць, і гэта знаёмства з не то што беларускай мовай, а з беларускай ідэяй. І як толькі у мяне з'явілася беларуская мова як сродак выказвацца і выказваць свае думкі, гэта ў школе ў старэйшых класах адбылося. І ў мяне раптам спалучылася вось гэтая прага да творчасці, да нейкай літаратурнай сюжэтнай творчасці з беларускай мовай, і можна сказаць, што тады і нарадзілася Югася Каляда. А вось калі вы ўжо пачалі размаўляць, што вось вы спрабавалі розныя стылістычныя такія прыёмы розных аўтараў, вось як вы лічыце, як аўтар, якія выбітныя прыкметы менавіта вашай стылістыкі? Што вось аддзяляе вас ад іншых аўтараў? Я гэтага пра сябе сказаць не магу. Я больш за тое, я не хачу гэта пра сябе аналізаваць, таму што гэта, ў прынцыпе, крыху разбурыць вось тую спантаннасць і нязмушанасць мовы маёй. Я, ў прынцыпе, разумею, як зробленыя метафары. Я ўжо магу разабраць сваю метафору, разабраць метафоры іншых творцаў, але я стараюся не афармляць гэта ў падручнік для сябе, каб не перабіваць свае метафоры ў той момант, калі яны нараджаюцца. А нараджаюцца яны, калі, звычайна, хтосьці
штосьці там гучна кажа ў кавярні і замінае мне там чытаць кніжку, я вымушана яе адкласці. Калі я стаю ў чарзе, калі транспарт спыняецца ў заторы, калі я кудысьці іду і у мяне зламаліся слухаўкі. Вось, і таму гэтыя моманты нараджэння метафораў мне не хацелася б іх фармалізаваць. Хаця, канешне, кожную метафору кожнага аўтара я ўжо цяпер ужо магу зразумець, як ён гэта робіць. Тады можна я скажу свае меркаванні, вось як я бачу, якія ёсць рысы, а вы можете згадзіцца ўжо или не. Мне падаецца, вось две галоўныя рысы, вось якраз тое, што вы і казалі. Першае, гэта тое, што вы бачыце сваіх герояў нібыта з якогось боку, як малюнак, то есть гэта якаясь гісторыя малюнкавага, можна так сказаць, бачання, калі часткова гэта нібыта для мяне быў сцэнар, які я таксама візуалізаваў. І другое, гэта тое, што для мяне самае верагодна важнае, асабіста вось у кнігі, якая галоўная памылка Афанасія, гэта якаясь такая вольнасць, такая вось тое, што вы сказалі, вы не хацеце сябе абмяжоўваць, такая вольнасць у літаратуры, якая мне было, я менавіта ад твора пра Афанасія, я ў такім захапе, гэта такая, вось для мяне гэта была як хваля вольнасці, мне вельмі спадабалася вось менавіта першы вось той 15 гадоў назад твор. А яго зацікавіць не так уж і лёгка. Каб ён сказаў, што патэлефанаваў, сказаў: «Вау, мне спадабалася». Думаю, тады трэба абавязкова чытаць. Вельмі, мне, па-першае, прыемна, канешне, гэта чуць, па-другое, вельмі цікава, і давайце яшчэ вернемся пра вось Афанасія і пра першую кнігу і пра другую, таму што вельмі цікавая тэма, я ад вас чую штосьці вельмі новае. І я хацела б сказаць пра бачанне звонку як сцэнар, абсалютна гэта ўжо наўмысна зроблена мной. Я хачу беларускай культуры, літаратуры падарыць ужо гатовыя сцэнары, якія не трэба адаптаваць. Гэта я сапраўды пішу як сцэнар. Я больш за тое, калі я па чымсьці вучылася літаратуры, калі у мяне няма акадэмічнай натуральнай літаратурнай адукацыі, то я вучылася па амерыканскіх падручніках сцэнарнага майстэрства. А яны, ў сваю чаргу, заснаваныя на грэцкай, на антычнай драматургіі. На гэтых трохчасныя 3 акты. Трохактавая структура. І таму я апісваю сцэну, як быццам гэта сцэна, як быццам бы з яе можна раскадроўку зрабіць адразу, хто куды ў кадр заходзіць, хто ўваходзіць, дзе ў зацямненні сыходзіць, дзе думкі галоўнага героя. І таму я сапраўды, ведаеце, кінематограф. Як гэта класна, калі ёсць экранізацыя «Валадара пярсцёнкаў», там альбо «Хоббіта», альбо якога заўгодна твору. І гэты твор адразу даходзіць да людзей ўжо з вобразамі, якія закрануць там кожнага. Гэта значна прасцей. Гэта робіцца часткай культуры масавай. Не толькі не масавай в плане там літаральным сэнсе. І не той, каб я хацела, каб мае творы былі там часткай культуры, а каб хтосьці, хто пачне развіваць кінематограф, які вельмі дарагі, вось калі-небудзь дойдуць рукі нарэшце, уже было штосьці гатовае. Каб складана не было настолькі, я вось раблю гэта як сцэнар наўмысна. Вось так, і гэта адчуваецца. То есть гэта вось у якісь момант ты просто фокус перанёсся на там, напрыклад, тое яе адлюстраванне у чымсьці. Вось і я чытаю і разумею, што гэта вось штосьці ўжо гатовае, што гэта рэальна можна зрабіць. Вось мы калі абмяркоўвалі на літаратурным клубе, мы прыйшлі да высновкі, што гэта лёгка зрабіць як серыял. Ну, альбо фільм, альбо серыял. Таму што гэта ўжо бачна, вось як яно ёсць. Значыць, атрымалася. Значыць, 100% атрымалася. Некалькі серыйны фільм, так. Вось. Наконт біяграфічных звестак мне заўсёды было цікава капашыць у біяграфіях пісьменнікаў, пісьменніц, каб зразумець пад уплывам... Яна не сталкер, яна хоча зразумець, як аўтар прыйшоў да менавіта такога стыля. My guilty pleasure. І мне заўсёды было цікава разумець, пад якім уплывам, пад якім жыццём пісаліся кнігі. І хочацца запытаць, як шмат ад вас у вашых кнігах, менавіта біяграфічнага. Гэта ўсё проста фантазія і выдумка, альбо вы ўсё ж такі штосьці асабістае ўклалі у тую ж перамену месцаў? А можна мне задаць пытанне?
Можна. Вядома. А вось калі вы мне пытанне падрыхтаванае даслалі, там было такое, што мы ведаем, дзе мы вучыліся. Мне вельмі я таксама вельмі цікаўная, і мне цікава, як звесткі апублічаныя пра маю адукацыю адлюстраваліся ў, скажем так, вашай свядомасці. І дзе па вашым уяўленні я вучылася. Я таксама зраблю выснову, як я там сябе рэпрэзентавала і што як гэта адлюстравалася. Ну, мы ведаем пра 2 універсітэты. Першы гэта Дзве адукацыі. Дзве адукацыі. Ну, гэта ж Педагагічны універсітэт, гістарычны факультэт, і другое гэта юрыспрудэнцыя, юрыдычны. можа, факультэт. Там якось был мы вось у нас ён запісаны дзесьці на ўжо калі мы будзем записывацца самастойна, гэта інстытут, там якосьці цікавы інстытут не памятаю які дакладна, там якісь 2 цяжкіх такіх Слова, цяжка важкіх слова такія як нібыта будучыня вось будуецца на менавіта гэтых людзях, на выпускніках гэтага універсітэта. Ясна, дзякую. Вось я крыху прасвятлю пра сваю адукацыю, хаця гэта таксама будуць словы, якія не раскрыюць таямніцы. Я вучылася на гістфаку, і гэта моя альма-матэр, гістфак БДПУ, на плошчы стаіць гмах такі вялікі, там дзе куды сцяжкі ўвесь час шапляюць, вось на гэтыя сцяжкі я глядзела з аўдыторыі. І глядзела я на пляц незалежнасці, калі там не было сталіцы, калі там яшчэ не выкапалі дзірку, калі там была аўтастаянка, глядзела на чырвоны касцёл, а на гадзіннік я глядзела вось над уваходам на метро, там гадзіннік вялікі, вось я глядзела, калі там пара скончыцца, і аднойчы настаўніца французскай мовы, выкладчыца, зрабіла мне заўвагу, што я гляджу на гадзіннік. Гэта БДПУ, а ў пошуках потым акадэмічнай свабоды я яшчэ павучылася ў Гомелі, дарэчы, на тым самым факультэце гістфаку, дзе вучыліся мае бацькі. У пошуках акадэмічнай свабоды я паступіла, не скончыўшы гістфак, у прыватны ВНУ, прыватную навучальную установу, вось ён ІПП, інстытут парламентарызму і прадпрымальніцтва. Там былі тыя самыя выкладчыкі. Гэта я вучылася ўжо на завочным, працавала і аплошвала сабе вучобу. І хадзіла на пару 8 вечара за мае грошы. Канешне, я наведвала, адразу мне наведвальнасць узрасла да 100%. І гэтую адукацыю я атрымала як завочную, але акадэмічная... Там былі тыя самыя выкладчыкі, што і на руфаках усіх астатніх універсітэтаў увогуле Беларусі, Менску. Але яны там былі і пачуваліся больш свабодна. Гэта было добра, але акадэмічную свабоду выціскалі адтуль, і я вось паспела цудам толькі праз ініцыятыву асобных выкладчыкаў я адтуль не вылецела. Але адукацыю атрымала. Працаваць па адукацыі, праўда, я не змагла. Ну, працавала, але не там, як я хацела. Да. Я мела ілюзіі, што буду працаваць следчым, яны гэта ўсё хутка разбурылася. А атрымалася, што працавалі, верагодна, юрыстам, альбо як, альбо... Ну, так, дзесьці ў такой юрыспрудэнцыі нецікавай, ну, затое я там працоўнае права ведаю. Ну, гэта важна, гэта добры досвед. Гэта я вам расказваю вельмі такую сціслую інфармацыю наконт таго, колькі непасрэдна фактаў з майго жыцця перайшло ў твор. Гэта менавіта, як вы правільна сказалі, гэта guilty pleasure. Калі чытачу цікавая кніжка, калі яна яго зацікавіла, запаліла, і калі пісьменнік там закруціўся так, што хочацца яшчэ там працяг, калі мы там з кінотэатра выходзім, і нас так захапіў гэты свет, што ў нас там субасоба з'явілася такая, як галоўнага героя, калі мы з тэатра выходзім захоплены, адразу хочацца больш даведацца. І хочацца вось у гэты свет трапіць як мага глыбей. І вось мы пачынаем пра актораў, штосьці даведвацца, як гэты актор выглядае там у рэальным жыцці, нібыта гэта працяг героя. І пра герояў таксама хочацца даведацца больш праз біяграфію аўтара, нібыта гэта ім дасць больш жыцця. Вось я думаю, у мяне такія памкненні бываюць, я іх адсачыла. І я магу гэта Ты не адна такая. На прыкладзе... У мяне такі моцныя жаданні. Я аналізую свае жаданні і думаю, што думаюць людзі, калі чытаюць маю кніжку. І я на прыкладзе тэатра магу паказаць. Гэта як бы мы... Скончыўся там спектакль, напрыклад, там у лялечным тэатры, і які-небудзь глядач, ён падняўся на сцэну, ён спрабуе яшчэ пажыць у гэтым свеце, вось у гэтым умоўным прывідным свеце, які быў на сцэне, вось толькі што ён стварыўся, вось як такі цуд. І ён заходзіць, бачыць гэтай лялькі, ён іх бярэ, а гэты
гэтая лялька яна больш не жывая, яна больш не прамаўляе. Магіі ўжо няма. Чалавек, які ёй вадзіў, ён таксама ўжо пайшоў там стаіць, курыць, размаўляе, як яму там затрымліваюць заробак. Ён больш не актор, вось няма гэтага голаса, гэтая лялька знікла. Далей глядач вось кранае дэкарацыі і бачыць, што аказваецца там няма ніякага гораду, там перспектывы намаляваныя проста на фанерным шчыце, і ён грубы такі ззаду, ён палка яго нейкая падпірае. І там ніякіх аблокаў няма, ніякага дажджу, нейкія спецэфекты, і тады вось гэтая магія, яна распадаецца. І я разумею, што я як аўтар павінна гэтую магію ахоўваць. І калі я дам больш інфармацыі пра то, як былі створаныя героі, яны знікнуць, таму што яны былі створаны нежывыя, у іх больш жыцця не з'явіцца, я ведаю, што яны памруць, яны распадуцца, калі я раскажу, з какого ссора яны былі злеплены, з якіх уражанняў і што стала імпульсам. Дакладна, і таму дакладна я гэтага не перадаю, я нават імкнуся гэту інфармацыю схаваць. Якім чынам? Тым, што я для аднаго персанажа бяру некалькі прататыпаў. Як бы я пішу з натуры, таму што гэта прасцей, і тады вобраз атрымліваецца жывым. Але я бяру з нейкага чалавека, як ён прамаўляе, з іншага чалавека яго на сацыяльную ролю, з трэцяга чалавека, як ён выглядае, і таму у мяне атрымліваецца вось такі зліты персанаж, і як толькі я раскажу, з чаго ён быў зроблены, гэта будзе нецікава, ён як бы распадзецца. І не будзе гэтай мані, якая выйшла на сцэну і сказала эту сваю прамову на сцэну на катедру. І не будзе Альбіны, і іхнія мужы таксама стануць нежывымі. І я за гэты свет, і таму вось такія менавіта дробязі, я думаю, што іх я ахоўваю. А, канешне, юрыдычны досвед дапамагае, я ведаю, як суд уладкаваны. Але Зараз там канвойны калідор, дзе там унутраны шмат дворык. хто ведае, як суд уладкаваны, на жаль. Абсалютна так. І ўсе ведаюць, дзе там канвойны калідор знаходзіцца, як у залю зайсці, як выйсці ва ўнутраны дворык. Але яшчэ абавязак пісьменніка умець па вось такіх дэталях дабудаваць тое, дзе ён не быў. І я на прыкладзе там сваёй адукацыі, свайго досведу магу, напрыклад, даведацца пра інжынерную адукацыю, пра чалавека, які працуе на усялякіх ачышальных установах, пабудовах, там зайсці, паглядзець, дзе мне хопіць, я ведаю, што я беру дэталі, я па гэтых дэталях буду дабудоўваць усё, дзе ён быў. Асобу, там, іерархію даведацца, пагугліць, апытаць нейкага спецыяліста і гэтак далей. Вось. І таму вось з гэтага і складаецца свет. А ці яны рэальныя героі ці мае, там на ўсё 100% там все складзена з маіх словаў. 100% я паўсюль. Мадам Бавары гэта я. І яны ўсе мае, і ўсе створаны. Я хачу, каб вось гэтыя лялькі ажылі. І, дарэчы, наконт твораў, чым яны добрыя. Я стаўлю спектакль у галаве людзей. Вось все вобразы, кожны чытач гэта мой суаўтар, як у любой кнігі. Чытачы гэта суаўтары кнігі, таму што кожны уяўляе сабе свой тэатр. І мне вось так падабаецца гэты цуд літаратуры, то што ты пішаш нейкую кнігу, у цябе адныя вобразы, але яна ўзнікае у такой колькасці людзей, колькі яе чытаюць. Кожны бачыць гэты свой унутраны тэатр перад сваімі вачыма ва ўласным уяўленні. Вось і там, у нашым уяўленні, жывуць вось акурат тыя героі. Калі мы хочам больш пра іх даведацца, мы павінны звярнуцца менавіта да гэтых сваіх герояў і да гэтага твору, які існуе ў галаве. Вось там усё, там працяг дзеяння, там працяг сюжэтаў, там вось гэтая любоў, якая раптам успыхнула, і вось там яна і ўзнікае. І, дарэчы, я хачу сказаць, што дзеда Барадзеда, якога вы не глядзелі з дзедам Барадзедам? Такі быў персанаж. Ведаем такі персанаж. Вось, такі персанаж. І ляльку гэтага дзеда Барадзеда выкінулі на сметнік. Вось, дзесьці годзе ў 12-11. Чаму я ведаю гэту інфармацыю? Але для мяне яна была проста трагічнай, там хтосьці заўважыў, адныя лялькі ўратаваў, іншая не паспеў забраць, і ўжо выкінулі тыя кантэйнеры. І я думаю, што все-таки дзед Барадзед, ён не памёр, ён не ў гэтай ляльцы. Ён не ў гэтай ляльцы, ён не ў акторы, і ён менавіта ў тых момантах, якія вось крыху зафіксаваныя на стужцы, а збольшага ён жыве вось ва ўспамінах. І я думаю, што гэтым моц мастацкага вобраза. І якая цікавая гэта штука. Вось якраз я тады дадам трэці ваш адметны бок такі. Мы размаўляем з рознымі аўтарамі, і некаторыя аўтары пішуць не тое, каб не думаючы пра чытача. Яны пішуць тое, што ў іх нараджаецца, і вось ім трэба гэта распавесці. Яны не моцна зацікаўлены, як будзе
далей жыць іх твор, як будзе чытач гэта ўспрымаць. То есть ён будзе ўспрымаць, як ён будзе ўспрымаць. Вось такая філасофія. А ў вас, атрымліваецца, вы думаеце пра тое, як чытач будзе ўзаемадзейнічаць з вашым творам, і гэта якаясь такая выбітная нават, ну, я б сказаў, для беларускай літаратуры рыса, таму што яна робіць гэты твор больш, я не ведаю, дрэннае слова, але жыццёва здатным, то есть робіць гэты твор блізкім для чытача, таму што пра яго думалі ў момант стварэння гэтага твору. А скажыце, калі ласка, а калі вы Афанасія чыталі, у вас было ўражанне, што я стараюся расказаць? Вось мне якраз было такое, што мне чамусьці здалося пра Афанасія, што вы пісалі гэты твор для таго, каб выплеснуць гэтую эмоцыю, але ён з-за вашых мастацкіх здольнасцей быў добра напісаны, і таму там все настолькі ідэальна склалася, што вось гэта вольнасць зафіксавалася. То есть ён для мяне, ну, ён менш быў для чытача, ён быў больш якраз для выказвання якойсь сваёй думкі, але таксама там ёсць вось гэты момант, што чытачу трэба аб'ясніць, што здарылася. Яшчэ вернемся, я хацела яшчэ да вашага пытання наконт біяграфіі пісьменнікаў. Я ведаю, што гэта вельмі цікава. І мне таксама гэта вельмі цікава. Я вельмі люблю дзённікі чытаць. І я хочу сказаць, што я веду дзённікі. Яны, не ведаю, каму мне іх ахвяраваць, хтосьці мусіць быць маладзейшы за мяне, так нармальна гадоў за 20, напэўна. І у мяне вельмі падрабязна апісаны шмат якія моменты. Рукой. Я не хочу перебивать, але у меня уже в голове. Напишите, калі ласка, договор табдарственную на свои дзённікі, калі ласочка. Я зараз пайду ў дзённіку напишу. І якраз вось я распісалася апошнія гады. Падрабязна я нават занатоўваю, там все, там і асабістае ўсё выкладзенае, там і пра творчасць выкладзенае, і пра кнігі, якія я чытаю, і чытацкія дзённікі. У мяне велізарная колькасць апошнім часам нататак, і для вобраза у мяне асобны нататнік, карацей, і у мяне ёсць вельмі падрабязны дзённік, вось будзе з 25-го года, там практычна кожны дзень апісаны. Таксама форма творчасці, так што все вось гэтыя Рыхтуйся. Нічога, і я спадзяюся, што... Мы можем попасть в дзённік пісьменніка, мы можем в дзённік пісьменніка попасть. Пад якім я парасонам, якім я надвор'і ішла, там ёсць нават запісы такія. Не кажучы ўжо пра розныя там асабістыя моманты і жыццё, як яно разгортваецца. Так што все ёсць, я ведаю пра гэта. Я все улічыла. Яшчэ, што ад сябе дадам наконт кнігі, мне даўно не хапала чагосьці такога больш мастацкага, таму што зараз у беларускай літаратуры шмат фікшана, то есть шмат хто піша менавіта як дзённік, аўтабіяграфію сваю, і мы проста чытаем, як чалавек жыў. А тут ёсць пачатак, ёсць канец, ёсць мастацтва. Гэта называецца сюжэт, даражэнькі. Гэта называецца сюжэт. Дык вось, мне спадабалася, што з'явілася нарэшце штосьці не з прамой аўтабіяграфіі, а проста штосьці выдуманае. Вось тое самае мастацкае, дзеля чаго мы чытаем шмат кніг. Нейкі выдумлены свет. Я дзякую вам вялікі. Я хацела таксама зрабіць кніжку з сюжэтам, бо ёсць заўсёды жаданне зрабіць штосьці такое нецікавае, нечытэльнае, напісаць шмат, напісаць нецікавых кніжак. Ну, насамрэч такое жаданне ёсць. Я ў двукосцях кажу нецікавых кніжак. Я маю на ўвазе штосьці вельмі такое складанае для ўспрымання. Это такое дзіцячае значэнне, нецікавая кніжка, як я сабе часам акрэсліваю некаторыя кнігі, якія я чытаю. Мне падаецца, што гэта нармальна ведаць, што якаясь кніжка для цябе цікавая или не цікавая, то есть у гэтым плане, а не пра тое, што яны самі па сабе такія. Да, я яшчэ хацела б сказаць, што на кожную кнігу знойдзецца свой чытач. І гэта зусім не абавязкова, камусьці падабаецца сюжэт, а камусьці не падабаецца сюжэт, прынцыпова не падабаецца сюжэт, таму што там гэта вельмі цяжка для сэрца сашыць за героямі, а потым з імі адбываюцца розныя складаныя сітуацыі, і чалавеку не хочацца часам гэта чытаць. Вось, ну мой аўтафікшн, вось там у мяне за спіной ад рукі напісаны, там тамы проста сшыткі спісаныя цэлыя, так што і мой яшчэ прыйдзе свой час. Наконт таго, калі прыйдзе час, у вас паміж першай і другой кнігай дастаткова вялікі
Недастаткова, просто вялікі срок. Верагодна, самае папулярнае пытанне да вас, так? Так, што змянілася за гэты час паміж гэтымі дзвюма кнігамі? Можа, у ваш светапогляд нейкі змяніўся, вы кнігі вырашылі пісаць па-іншаму? Альбо, ну, чаму вы не пісалі так доўга, калі ў вас гэта таленавіта атрымліваецца? Чаму я ўжо так шмат разоў казала, я просто думаю, ці ёсць дзесьці гэты запіс. Я не магла зразумець, якім чынам мне развіваць сюжэты у Беларусі. Мяне гэта ўсё развязалася ў жніўні 5 гадоў таму. Але што змянілася, вось цяпер можна прааналізаваць, што змянілася. Па-першае, змяніўся творчы метад. Таму што я вось настолькі такіх шырых адкрытых прыёмаў я больш прымяняць не хачу. Хочацца неяк сысці за чорную заслону, схавацца і выпусціць на сцэну лялек. А наконт творчыя прыёмы ў Афанасіі ўзяць рэальных людзей, прыдумаць з імі нерэальныя гісторыі і прамаўляць ад першай асобы. Вось мне нават гэтая манера здаецца не зусім сумленнай. Таму што калі я кажу я, а калі адбываецца тое, чаго я не рабіла і чаго з мной не адбывалася, і там у мяне таксама ёсць сяброўка Іра, мы з ёй жылі на Калініна, здымалі кватэру, але мы не пісалі ніколі з ёй кніжак разам. І мне здаецца, што гэта водзіць чытача ў зман. Мне здаецца, што я як быццам бы хлушу. Вось у мяне такое адчуванне з'явілася. Калі я прыдумляю ад першай асобы я, ну там гэта ўсё моя гераіня, і яна асацыюецца наўпрост з мной, бо я яе назвала там імём, якое ёсць у мяне. І я яшчэ не наважылася перачытаць Афанасія, шчыра кажучы. Я яго вось як чытала 20 гадоў таму, вось я яго 20 гадоў не перачытвала. Я чытаю некалькі старонак, адчуваю нязгоду, нейкую пратэст супраць там выказаных тэзаў, я закрываю кніжку і не магу сябе прымусіць. Ну што змянілася? То, што я стала нашмат старэйшай за герояў гэтай кнігі, і я супраць таго, як яны паводзяцца. Жахліва, яны сядзяць на кухні, замест ідзіце ў бібліятэку, вучыцца трэба, хутка сесія, не, яны сядзяць, кураць. Што гэта такое? Дзяўчаты кураць. Можа, вы там яшчэ п'еце? Жах, я не хачу, это просто як... Яны ж п'юць, там ж піва. Яны ж хадзіла 3 разы за півам. Яшчэ і дзяўчаты п'юць піва, паглядзіце на сябе, што вы скажаце сваім дзецям, як вы выглядаеце... Ну, мне такія вось бацькоўскае стаўленне, бо гэта век маіх дзяцей, там у маіх сябровак ужо па 20-25 гадоў дзецям. Это у мяне маленькі сын, а там дарослыя дзеці, і я ўжо проста не магу гэта спакойна. Не ведаю, я перачытаю, я, можа, скажу, што змянілася, но вось менавіта стаўленне да жыцця, да творчасці, але я не адмаўляюся ўсё адно ад гэтай кнігі, яна мая, я яе напісала, і я бачу, што людзям яна падабаецца, асабліва маладым, напэўна, у маладосці ва ўсіх такое, не ведаю, не то, што стаўленне да света, а ўспрыманне света нейкае. Я не ведаю, я перачытаю, магчыма, я тады магу, пакуль мяне няма сілаў проста. Я там старэйшая за свайго настарэйшага героя, ведаеце, уже просто неверагодна. Я б сказаў, што дзякуй, па-першае, што гэта кніга ёсць, таму што яна фіксуе вось гэтую розніцу паміж двумя аўтарамі. Мне падаецца, яны нават трошкі розныя як аўтары. Яны маюць аднолькавую стылістыку, але розны погляд. Вось, і гэта вельмі бачна. І я вельмі рады, што ёсць вось гэтая розніца, і што я бачу вось гэты два розных чалавека з адной стылістыкай. І атрымліваецца, што я звык да мовы, я хутка звык да мовы праз перамену месцаў, і калі я чытаў Афанасія, і я чытаю мову і стылістыку, я разумею, што гэта адно і тое ж па стылістыцы, і зусім рознае па таму, як і што выказана. Вось, я, можа, і згодзін, што там няма такой вялікай, ну, не тое, каб вялікай думкі, там іншая думка, і яна выказана іншым спосабам. І таму вось зараз, можа, вам цяжка павярнуцца да яе і паглядзець, як вы яе выказалі. Але менавіта вось як я, верагодна, як моладзь, які там побач з гэтым узростам гэтых дзяўчын, якія там размаўляюць, шчыра кажучы, мне так спадабаў. Гэта такі
панкавая якаясь гісторыя таго, што вось такой, прычым гэта беларускі панк вось гэтых 2000-х, ён такі не фільтраваны, і гэта 10 з 10 для мяне. Мне настолькі было цёпла проста гэта чытаць. Я разумею, што гэта іншы зараз, і іншы твор, іншы аўтар, але мне дужа спадабалася. Я даўно не чула, каб ён так выказваўся наконт кнігі, тому што калі б вы яго ведалі крыху больш часу, чым проста наша інтэрв'ю, вы б ведалі, што яму спадабацца. Это я не ведаю, што трэба напісаць, каб яму спадабалася. Дзякуй вялікі, вы мяне натхняеце вельмі на тое, каб я ўрэшце взяла сябе ў рукі і напісала анонс таго, што ў мяне выйшла перавыданне і сфотаграфавала побач 2 кнігі. Мне трэба напісаць гэта, анансаваць і расказаць пра гэта. Я не магу ніяк знайсці в сабе сілы гэта зрабіць. І калі я бачу, што ёсць чытачы, значыцца... Задавай пытанне. Хочацца больш дазнацца пра саму кнігу. І пачнем з самага простага пра яе мову, пра словы, якія там ужываюцца. Раз, два, три, я забылася на думку. Мова, якая там ужываецца. З вашай кнігі я даведаўся слова «пагатоў». Сяйво. Не, гэтыя словы яны былі, «пагатоў» выкарыстоўваецца шмат разоў, я не ведаў гэтае слова, я яго зафіксаваў, я яго зараз буду выкарыстоўваць. Всё, і ў мяне урок беларускай мовы пройдзены. Вось, пытанне такое, там шмат якіхсьці слоў, якія яны такія цікавыя, я б сказаў, што яны смачныя, яны такія... Не чытаюць, не бачу з гэтыя словы ў іншых творах. Пытанне да вас, гэта ваша гаворка, альбо гэта літаратурная мова, якую вы выкарыстоўваеце, альбо як гэтыя словы з'явіліся ў кнігі? Як гаворка? Гаворка гэта складана. Я не магу размаўляць пра то, як раніцай трэба прачынацца, ісці чысціць зубы, свайму сыну казаць, там, вадкае сяйво. Натуральна, я такога не ўжываю, але мы з ім размаўляем па-беларуску. І ён вогуле беларускамоўны. Беларускамоўны дома, так ён у садку ён літоўскамоўны, і школа літоўскамоўная, такі унікальнае спалучэнне. І натуральна, што я, калі пішу, я карыстаюся слоўнікамі, але я не проста карыстаюся слоўнікамі. Вось калі мяне спытаюць, якую мову замежную я ведаю, якую я вывучаю, я скажу, я вывучаю беларускую мову. Гэта час прысвечаны, які можна было б там вывучаць нейкія іншыя мовы, гэта час прысвечаны вывучэнню беларускай мовы. Я чытаю мовазнаўчыя працы, я чытаю розныя слоўнікі, я чытаю перапрацоўку гэтых слоўнікаў, там слоўнік Ластоўскага ёсць, потым Юру Пацюк перапрацаваў гэты слоўнік, прааналізаваў, згрупаваў гэтыя словы, я дачытваюся да каранёў, тут яшчэ сутыкаюся з літоўскай мовай, я ўжо ведаю усе балтызмы у беларускай мове, ведаю славізмы і балтызмы. Напрыклад, што тут цікавага? Напрыклад, апранацца. Ведаеце, як вопратка па літоўску? Апранга. І апрануць там апрэнгты. Гэта балтызмы ў беларускай мове. Я вось знаходжу ўсё больш і больш, і бурбалкі па-літоўску бурбалка, гэта бурбалас. У нас гэта... Я надоеча зразумеў, я прыходзіў пакупляць курыцу у краме, і мне па-грузінскі такія, курыца, кажу ўжо па-грузінскі, пта. Я такой, птаха. Можна было б паспрабаваць. І яшчэ ёсць такая класная ініцыятыва, калі людзі сабралі, я вам скіну спасылку. Я хачу ўвогуле, каб усе людзі бачылі гэтую спасылку і карысталіся. Усе дыялектныя слоўнікі. Усе абсалютна дыялектныя слоўнікі, яны адсканаваныя, выкладзеныя, і там можна правіць старонкі, і там велізарная колькасць памылак, і я, бывае, заходжу ў дзень, там пару староначак я перапісваю, каб тэкст быў. Вось, і там велізарная колькасць дыялектных словаў. Я, па-першае, даведалася пра беларускую мову, якая была ў мяне ў сям'і. Ад майго таты і ад той галіны я даведалася велізарную колькасць словаў. Я думала, у нас дома былі прыдуманы. Аказваецца, гэта проста Жлобінскі раён так размаўляе, вёска Мормаль. Аказваецца, гэта беларускія словы. Там штось такое, куёўдзіцца, выспятка атрымаць. Вось, у мяне было адно слова, якое я так і не знайшоў у слоўніках. Там быў момант, калі
Маня прыходзіць, яны сустракаюцца ў першы раз у кавярні, і там было, што Альбіна ацэньвае сябе збоку, і яна кажа, што яе б все равно ніхто не пазнаў, бо божух, на што ж яна там сказала, што бо яна Маня па 81 старонка, наколькі я памятаю. Ладно, не знайду. Я потым напишу, может, вы мне перакладзеце, я ўстаўлю, што гэта значыцца. Задавальненне. Вось. І яшчэ наконт мовы, як вы думаеце, ці павінна вось гэта беларуская літаратурная мова, менавіта літаратурная, набліжацца да сучаснай? То бок, каб мы больш складана размаўлялі... Не да сучаснай, да размоўнай. Да Да размоўнай у тым стане, якое яна ёсць. Каб мы карысталіся больш літаратурнай, чым самай простай. У мяне, канешне, свая тэорыя, мяне, магчыма, многія пурысты адмовы не падтрымаюць. Я хачу пашырыць синонімічныя шэрагі мовы. І у ангельскай мове такой праблемы ўвогуле няма. Ведаеце, такія, вось гэта B1, вось гэта C3, і паказваюць з аднаго боку ў іх галіцызмы, з іншага боку іншыя карані. Гэта проста у іх два значэнні слова, чаму? Таму што з французскай мовы ўплыў. І калі я ангельскую мову ведаю вельмі кепска, таму што я вучыла французскую, на яе таксама забылася. Так, і таму мой сакрэт моей ангельскай мовы гэта сказаць галіцызм з ангельскім акцэнтам. І што, у 80% выпадкаў я кажу правільна. Вось. І таму а чаму мы павінны адкідаць усе балтызмы на карысць славізму альбо палянізмы на карысць славізму? Не, чаму? Взяць яшчэ і дыялектныя, прапісаць праз коску. Такі падыход пурыстаў проста абурае, просто жах, што адбываецца. Гэта моя мова, таксама я размаўляю. І я хачу, каб у нас быў синонімічны шэраг. Магчыма, там будзе нешта дзесьці павышаны, паніжаны стыль, але каб былі сінонімы для розных паняткаў. Вось гэта і багацце мовы. А тое, што слоўнік іх спрасціў і кажа, што вось гэта у нас літаратурная цяпер мова, вось гэта будзе канон. Ну, прабачце, мова, вось гэта слоўнік, гэта права. Фактычна гэта права. А юрыдычная прырода права — гэта дамова. Гэта не тое, што напрыклад, дзяржава з'яўляецца там суб'ектам волі, у дзяржавы нейкія свае інтарэсы. Не, дзяржава гэта дамова паміж намі ўсімі. Вось дамова куплі-продажу. Вось гэта пагадненне. І мова гэта таксама пагадненне. І калі мы пагаджаемся на іншае, і канон мяняецца. Гэта не трэба такі пазітыў... Мне суседзі пачалі рамонт. І не трэба быць пазітывістамі і думаць, што тое, што напісаў Кандрат Крапіва, гэта все назаўсёды наша мова. І яе мы больш ніколі не зрушым, таму што калі мы яе зрушым, то зямля наляціць на небесную вось, і беларуская мова знікне беларуская нацыя. Пух, печаць. І мы згодны. У суд, перадаем справу ў суд. Адзінае, што я хачу яшчэ дадаць па мове, вельмі ўдала атрымліваецца, што ёсць нейкія моманты, дзе шмат вось такіх цікавых словаў, ты чытаеш апісанне, потым пачынаецца дзея, гэта высокі тэмпарытм, там ужо больш зразумелая мова, потым зноў такі кавалачак, гэта бачна добрая праца з вось гэтай мовай як яшчэ інструментам. Не проста мова выкарыстана дзеля таго, што я размаўляю, а яна бачна, што яна прапрацавана. Гэта таксама было для мяне выбітна у перамене месцаў і у Афанасіі менш, менавіта ў перамене месцаў, верагодна. То есть гэта такая добрая, вышуканая праца. Рэдактарам-карэктарам трэба падзякаваць яшчэ. І я хачу сказаць сэнс працы рэдактара-карэктара. Яны не мяняюць слова, не ўжываюць сінонім там іншы. А мяняюць слова толькі калі я неправільна яго ўжыла ў неправільным значэнні. Калі вось, над мной такі гвалт не быў праведзены. Звядзенне вось мовы да канону. Да канону, так. Гэта бачна, і гэта вельмі подкупае, я б нават сказал. То есть менавіта за мову гэта 10 з 10. Дзякуй. Я хачу спыніцца нават на адным моманце, паказаць, што слова «щупальцы» я паглядзела, як яно ў іншых мовах утвараецца. Ад слова «мацаць» ва ўсіх мовах, «мацка» і так далей. Я ўжыла слова «мацалка». Можна сказаць, што это мой новатвор, хаця я думаю, што гэты новатвор утворыць любы, хто мовай карыстаецца ад слова і захоча штосьці памацаць і ўтворыць той самы прадмет, якім мацаюць. І я ўбачыла, як рэдактар
пазначыў сабе гэтае слово, але не паправіў. Я зразумела, што ён задумаўся, падумаў, пагадзіўся з мной. Я ўбачыла ход думкі. Вось, можна сказаць, што мне пашанцавала. А што наконт рэдактуры? Ці былі у вас выкрасленыя некаторыя главы, альбо вы напісалі, а потым не захацелі ўключыць? Вы пра самарэдактуру, так? Не, вось наадварот. Я дапісвала главы, я б цяпер нават і пабольш напісала, я б яшчэ дадала. Калі сюжэт ёсць, то на сюжэт яшчэ б нарыс. А што б вы дадалі? У нас просто ёсць адна глава, якую мы чакалі, не дачакаліся. Мы ў літаратурным клубе так спрачаліся, што чаму яе не дадалі? Мы так хацелі. Падумалі, а можа гэта будзе нейкі працяг калі-небудзь, хаця, не будзе. Не, яна павінна, вот яе чакалась менавіта ў гэтай частцы гісторыі. Можа, вось што б вы дадалі? Я б дадала, сюжэт бы я не кранала, я б дадала, просто нарасціла больш побыту на іх. Каб больш герояў. Ну, там была важная сцэна, калі Альбіна выбегла з суда, яна разважала пра суд. Вось там была цэлы раздзел такі. Вось яго не было, я калі пачынаю пісаць, бачу, што ў мяне тут прагал, не трэба дапісваць, я дапісала цэлы раздзел, ён сюжэтна вельмі моцна ўплываў. Я больш побыту з кватэраў дадала нейкія сцэны з мужамі, магчыма, якія асабліва ў Мані з Валікам. Штосьці. Хаця не было такой патрэбы. Да, раскажыце мне, якую вы... Давайте спачатку. Маня так пашчыравала над сваім новым вобразам, што нават у Альбіны праскочыў бы сумнеў, ці сваё яна цела сустрэла. Пашчыравала. Шчыраваць, это нормальнае слово, я давно яго ведаю. Шчыраваць, ну штосьці шчыра рабіць такое, пастаралась. У гэтым плане. Мы знайшлі самы блізкі пераклад, як моцна папрацаваць. Ну, то есть, што вось так шчыра штосьці парабіць, і все, інтуітыўна зразумела тут слово. Не, яно інтуітыўна зразумела, але вось тыя пераклады, якія давалі слоўнікі, яны не падыходзілі па сэнсу. То есть гэта такое размоўнае слова, якое вось хацелася запытаць, што менавіта вось вы як аўтар укладалі. Таму што шчыра ў нас жа корань, які ўсё, шырокае слова, яно ўсё спрабуе забраць на сабе. А пра главу, якой нам не хапіла, мы так хацелі прачытаць пра то, як Маня будзе судзіць свайго Штоліка, калі яна ў целе Альбіны была ў судзе. І мы так чакалі, што хаця б напрыканцы гэта пакажуць, думалі, ну вось, дзе? Гэта адгалінаванне сюжэтнае. Там жа вся галоўная сцэна, яна не паказаная. Там галоўная сцэна, яна схаваная. Яна адбывае замест яе там апошні раздзел, які нам кажа пра тое, пра што будзе працяг. Калі мне хопіць часу і сілаў яго напісаць, аркі галоўных герояў у мяне ўжо прапісаныя. Я таксама так. Мы будзем маліць. Вось, аркі галоўных герояў у мяне прапісаныя, я буду пытаць уже, а што цяпер з Альбінай і Маняй рабіць? Вось, а гэтых двух пацаноў, яны ў мяне ўжо пад кантролем. Я так ракатала ў голас, калі чытала, як гэтыя хлопцы сябе паводзілі, як яны спужаліся, што з іх жонкамі штосьці не так, гэта такая літаральна камедыя была. Это было смешна чытаць. Пра Толіка і пра Валіка. Пра Толіка і Валіка, так. А я казала пра то, што я прапісала ўжо дваіх гэтых міліцыянта і юрыста малога. А Толік і Валік смешныя, та? Яны якраз у мяне для смешнасці там былі. Гэта той самы гумар, якога не хапае часта ў беларускай літаратуры сучаснай, што яна можа быць прыгожа напісана, класна, сюжэт, але не хапае вось нейкай такой ізюмінкі, каб расслабіцца. Нейкага я сёння не начаваў дома, а моя жонка змянілася целамі. Ну ладно, так, пайду паразмаўляю з Марынай. Пайду на усялякі кветкі і куплю. Мала ці што. Адносна якраз вось пытанне гераінь, у нас ёсць такое пытанне, ці лічыце вы Альбіну і Маню раўнапраўнымі гераінямі? Зараз я адкажу, задайце на гэта пытанне, я не адказала на папярэдняе пра сцэну. Галоўная сцэна, якая адбылася, нічого, нормально, я сама забылася. З вами вельмі цікава размаўляць. Пра тое сцэну, якая не адбылася. Гэта сцэна там, дзе яны сабраліся, вось у таго Ігара Ігоровіча. Вось гэта галоўная сцэна, і што яны потым будуць рабіць, і як потым складзецца іх лёс, з улікам таго, што ў нас ужо скончыўся 17-й год, пачынаецца 18-й, за ім 19-й, і далей. Вось гэта галоўная сцэна, в тое, у што яны ўпісаліся. Ці лічыце вы Маню і Альбіну раўнапраўнымі гераінямі свайго твору? Абсалютна так, яны ў мяне дзве галоўныя гераіні.
яны галоўныя гераіні адна і другая, і нават калі адна больш адукаваная, там Зуя быў старт з вышэйшай пазіцыі, нават калі яна там больш ведае, разумее, то яна не можа дзейнічаць адна без Мані, ёй трэба было з Маняй памяняцца. І менавіта Маня, у якой вось гэта знайшлася шчырасць, гэта Маня адвагу праявіла, а не Альбіна. А Альбіна хацела зноўку адсідзецца. Это Маня змусіла яе праявіць свой характар сваімі дзеяннямі. Яны абсалютна роўныя гераіні, вось у плане для сюжэту, яны яны нераздзяляльныя. Ну, у мяне, калі я чытаў, было трошкі адчуванне таго, што на Альбіну проста прысвечана трошкі больш часу. Ну, менавіта вось літаратурнага, сцэнічнага, калі гэта сцэнар. Там проста больш яе разважанняў, больш і пра яе тое, што яна рабіла. Яна сама па сабе больш ініцыятыўная, гэта зразумела, але на Маню трошкі нібыта менш вось гэтага сцэнічнага часу. Так задумвалася альбо так атрымалася? Не, так не задумвалася, хутчэй за ўсё я дапісала просто некалькі раздзелаў пра Альбіну, удакладняючы яе, і трэба было б мне, вось цяпер, я думаю, трэба было б збалансаваць нейкімі сцэнамі яшчэ з Маняй. Але Маня ёй адведзена велізарная роля. На галоўную ролю грае, яна ж суд правяла. Яна абсалютна не-не-не. Я там не адсунутая на задні план. Не. Так цікава было назіраць за двумя гераінямі, што Альбіна яна спрабуе заўсёды дзейнічаць, штосьці рабіць, намагаецца зразумець, чаму так адбылося, як вярнуцца назад, у яе шмат самарэфлексіі, а Маня такая, ну, ладно, ну, змяніліся, добра, будзем працягваць жыць так. Но пры гэтым яна дастаткова упартая, каб сесці і Так. вывучыць усё тое, што яна павінна была вывучыць за гэтыя 2,5 месяцы. То есть вось тут ёсць баланс, як па мне. І ў выніку чые дзеянні прывялі да развязкі. У яе дзеянні. А калі вось была яна тая ініцыятыўная, ну дзе яе ініцыятыва? Чым яна, на што Альбіна скіроўвала свае сілы? Яна іх скіроўвала нейкія пабочныя галіны жыцця, на развагі і на ўсё астатняе. Так што Маня, яна у нас такая самая галоўная гераіня, можа нават і большая за Альбіну. Ну, у мяне вось яшчэ адно было пытанне. Я так, нібыта першапачаткова яна так трымалася за гэтага вось Толіка, а потым яна такая ў якийсь момант, ну ладно, там ён не начаваў, не было яго дома, штосьці там, ну ладно, халера з ім. Вось, яна так яго хутка кінула ў сваіх думках, ці гэта таксама проста вось, каб яе ўжо накіраваць у іншую галіну яе развіцця, альбо гэта проста так атрымалася? Не, гэта ў іх асабістае дачыненне, я ў іх не вплутваюся, хай там робяць, што хочуць. Хай, добра, зразумела. А тады пра канцоўку, якраз пра развязку, у мяне атрымліваецца, што якраз гэта, ну, ўсё ж такі гэта актуальны твор. Ён падымае тую праблематыку, з якой мы, як беларусы, зараз сустракаемся. Але ён спыніўся на менавіта 2017 годзе. То есть і гэта думкі, якія вось да 2017 года гэта было зроблена наўмысна, каб, ну, альбо проста вось у той момант разважанні былі менавіта пра гэты момант, і потым вось там, напрыклад, будзе іншая кніга і будзе працяг таго, што там. Вось 20 гадоў я не пісала. Чаму 20 гадоў не пісала? Мне быў незразумелы гэты перыяд. Я рана далучылася да... Ну, як рана, для мяне проста ў сваім падлеткавым веку. І у мяне яшчэ быў мой 2001 год. 2001 год ввогуле зацёрты абсалютна ў памяці. І ён быў маім 21-м, але без 20-го. І нулявыя яны для мяне не былі бесхмарнымі, нейкім класным момантам, а спробай знайсці сабе месца у гэтай краіне, супраць якой, власна, ну, і быў зладжаны наш 2001 год. І гэты перыяд у Беларусі, ён увогуле не асэнсаваны. Вось гэты 20 гадоў, а нават не 20, можа, з 94-го году, мы
той, каго нельга называць. Вось і літаратурна ён ніяк не асветлены, хаця ён вельмі шмат складнікаў у ім, шмат розных кампанентаў, гісторыя гэтая вялікая і чалавечыя лёсы, мой чалавечы лёс, напрыклад, вось ён цалкам упісваецца вось гэты перыяд маўчання. І я хачу ў гэты перыяд зазірнуць, подсвяціць яго ліхтарыкам і выцягнуць адтуль все тыя кавалкі гісторыі і чалавечых лёсаў, якія адбываліся вось гэтыя 20 гадоў ці нават больш ужо 25 уже 5 гадоў прайшло 25-30 вось все гэты перыяд з 94-го году. І таму так наўмысна я взяла пакуль што 17-й, які бліжэйшы, я буду спускацца туды ўглыб, адыходзіць далей, каб выцягнуць вось акурат перыяд вось той, дзе апісаны ў Афанасіі гістарычны перыяд, але Гісторыя пойдзе не наперад, гісторыя пойдзе назад. Абсалютна так. 10 з 10. Таму што я першапачаткова, у мяне першая рэакцыя была такая, не ўзважаная рэакцыя, просто як чытача, я і так разумею гэта. То есть я такой прачытаў, і я і так гэта разумеў. Ну, за ўсіх падзей. А потым я зразумеў, што зараз я гэта разумею, але пройдзе 10 гадоў, 15, 20, ну, штосьці такое. І не факт, што гэта будуць разумець. І таму я такой, гэта гісторыя, якая, ну, яна якраз гэта, як мне паказалася, што зроблен якраз крок наперад, што гэта гісторыя якраз яна па-за межамі часу. Вось дакладна з гэтымі героямі Афанасія перамены месцаў, я думаю, што я яшчэ захрасну з імі у той яны мяне не пойдуць наперад, таму што яны адбываюцца вось цяпер іншыя творы, іншыя кнігі, вось мае літаратурныя інтарэсы, яны ляжаць вось якраз у тым перыядзе. Назад. І звязаць яго вось менавіта з сучаснасцю, адкуль вось гэтай крыніцы вытокі, чаму ўсё адбылося. Вось гэта для мяне, кажется, самая каштоўнасць, што сёння мы зразумелі за інтэрв'ю. Ну, шчыра, для мяне, менавіта для мяне. То есть гэта тое, што я цяпер разумею, як гэта стварылася кніга, і што, ну, не тое, што будзе далей, а што хацелася сказаць гэтай кнігай. Вось, дзякую вялікі за то, што вы гэта сказалі. А у меня одно толькі пытанне. У тебя ёсць пра гэта час? Ну, у меня наконт працяга, а ты што хацела? Я хацеў спытаць пра перамену месцаў. Адзінае, што у мяне засталося пытанне, мы трошкі нават паспрачаліся таксама ў літаратурным клубе. Мне падалося, што Альбіна не тое, каб трошкі хлусіла, калі яна сказала, што яна зрабіла бы так жа, што яна ўжо сказала гэта таму, што ну все здарылася, і яна такі чалавек, яна не жалее аб тым, што ўжо здарылася. Вось мне менавіта так падалося. Але як аўтар, вы можете сказаць, альбо гэта на ўжо як чытач прачытае гэта? Як аўтар я магу сказаць, што я там намякаю ўвесь час на фатум, на тое, што ёсць непазбежнасць пэўная, на тое, што гісторыя сама, ну, то бок сукупнасць усіх сацыяльных фактараў, сукупнасць гістарычных фактараў, яна падштурхоўвае нас да гэтага ўсяго, што яны взяліся за ручкі і скочылі ўсю тую прорву. І таму у Альбіны проста выбару не было. Яна, як чалавек, які мысліць, яна, можа, і хацела б які-небудзь іншы варыянт абраць. Але яна ўбачыла, што гэта адзіны варыянт развіцця падзеяў. І вось я не разумела вось гэтых старажытных грэцкіх трагедый, што гэта рок, што за гэта фатум, чаму, што там жа сабе выколваць вочы гэтымі спражкамі. Гэта для мяне было незразумела. А вось калі я аналізую вось гэтыя гістарычныя падзеі, у якіх мы аказаліся, што хіба выбар у нас быў? Ну, ніякага выбару. Я не абірала апынуцца тут. Я не абірала, каб у мяне дзіця быў літоўскамоўны хлопчык. І калі мы ідзем, зараз я скончу гэту думку, калі мы ідзем шляхам сумлення, калі мы ідзем шляхам вось гэтай праўды, калі мы глядзім, калі нам трэба абраць паміж добром і злом, скажем так, давядзем патас да вышэйшай кропкі. І калі мы абіраем паміж добром і злом, мы павінны абраць добро, нават калі мы з гэтым добром падаем у прорву. Вось што, якая моя думка, якую я паведамляю, якую я не сказала чытачу. Ну вось, яна можа чытач вось якраз захоча паглядзець гэту ляльку на сцэне, возьме яе, прыйдзе паслухаць этот эпізод і зразумее трошкі больш. Так што я думаю, што гэта такая пасхалка.
Вось Пасхалкі я люблю, мне там яшчэ- ёсць пасхалкі. Мне там ёсць так, пасхалкі, я не шмат скрываю. заўважылі. У мяне было адчуванне, ведаеце, што гэта для мяне два творы сутыкнуліся, перамена месцаў і ладдзя роспачы Караткевіча. То есть гэта яны абодзве пабудаваны на міфічных такіх гісторыях, на больш класічных, зразумелых для чалавека, а потым туды накручваецца думка і вось разуменне якраз вось гэтага рока. Я зразумеў, вось вы зараз сказалі, я зразумеў, у чым розніца вось паміж гэтымі двумя творамі. Вось гэта самае галоўнае. Вось. Я дадам одну рэч, это не пытанне, просто факты з нашага літклубу, калі мы абмяркоўвалі кнігу. Адзін хлопец яе чытаў менавіта ў цягніку. Ён вырашыў за адзін дзень, дарога туды-назад дастаткова вялікая была, ён там гэта ўсё і прачытаў, і ён кажа, я еду, і мне было страшна нават штосьці піскнуць альбо паглядзець на іншага чалавека, там насупраць, каб не апынуцца на яго месцы. І наконт працяга я бачыла у адным з інтэрв'ю, што вы казалі, што ў вас шмат ідэй новых, што ёсць ужо некаторыя персанажы Вось гатовыя. аркі. Нам чакаць гэтага вулкана ідэй некалькі кніг запар можа ў хуткім часе. Лепш нічога не чакаць. Все-таки фатум такое все в любым моманце можа сарвацца, і вось гэтага працоўнага стала мяне больш не будзе, часу не будзе, давядзецца ісці ў супермаркет на касу працаваць, і тады ўжо ніякай творчасці. Я, канешне, сама таксама чакаю, але я таксама задаю пытанне гэтае, ці можна мне чакаць. Так, штосьці ў мяне ўжо гатовае ёсць іншае напісанае раней. Мы не ціснем, мы просто вельмі чакаем. Я націсну. Я не цісну, я націснем. просто вельмі чакаю, тому што рыхтуецца, я думаю, з'явілася нейкая надзея на будучыню беларускай літаратуры, што яна будзе вельмі цікавай, дзякуючы гэтай кнізе, правда. Дзякуй вялікі. Я таксама спадзяюся, што мне атрымаецца штосьці яшчэ напісаць. Я не кажу, што это ад мяне залежыць, это літаральна, я ведаю, што мы ўсе ў руках лёса, ў руках Бога, і там, як я паспяхова прайду скрыжаванне на чырвонае святло, ніхто не паедзе. Вось. Таму я таксама спадзяюся. У нас яшчэ, калі вось я параўнаў «Зладзей роспачы», гэта як літаратурны твор, а яшчэ, калі мы абмяркоўвалі, у нас нарадзілася. Я спадзяюся, што гэта вы не васпрымеце гэта як штосьці абразлівае, таму што мы любім гэты твор усім сэрцам. Нам трошкі падалося, што гэта можа быць намёк на тое, каб у кінематографе Беларусі з'явілася штосьці настолькі ж утульнае і настолькі ж добрае, як «Сваты». Так, я люблю гэты сітком і все такое класнае. Вось, таму што там таксама два героі, то есть Маня і Толік, гэта вось гэтая сям'я, якая з вёскі. Это Валя і Іван, і там тыя ж Зая і Коця. Такія інтэлігенты. І гэта настолькі смачныя героі, а пры гэтым яшчэ ёсць думка паверх гэтага ўсяго, думка, якая беларуская, і гэта ўсё настолькі склалася, што вось, чамусьці пры гэтым, гэта вось такое спалучэнне двух твораў, трагікамедыі, і вось атрымалася вось такое разуменне, што можа калісьці мы гэта пабачым, як вось штосьці такое. Яшчэ дадаць туды вось такіх кропкавых штук. Гэта моя мара, каб з'явіўся беларускі кінематограф, такі класны, дарагі, ён такі дарагі, мне проста словаў няма. У нас же у Вільні тут заўжды кіно здымаецца, як я бачу для аднаго эпізоду, перакрываюць усю вуліцу, сафіты свецяць сонечнае святло ў вокны, там арендуюць эту кватэру, 10 машинаў стаіць, каб зняць адзін эпізод з двума акторамі, яшчэ 100 чалавек персонала, і кожнаму заробак трэба заплаціць. Я не ўяўляю, як мы да гэтага дажывем, але вельмі хочацца. Мы чакаем. А наконт пасхалак, вось можаце разгадаць, што такое алешнікі, адкуль я іх узяла ў каго, і пра Вашылу. Вось. Гэта мои пасхалкі. Вашыла. Ага. Чаму ён Артур Васильевич Вашчыла? Будзем глядзець. Все, трэба будзе. Так, все, мы гледачам яшчэ ставім у каментарах, спадзяемся, будзе гэты. Будзе тэорыя загавара, тэорыі змовы. Я спадзяюся, там вось усё. Гэта масон. Рэптылёід. Так, у каго якую літаратурную традыцыю
працягвае Югася Каляда, ужываючы алешнікі, і пра што яна хоча сказаць, чаму героя клічуць Артур Васильевич Вашчыла. Вось. Все. Так, гэта Рылс. Вітаю. Так, окей. Добра, у нас не засталося пытаннем па творам, у нас застаўся толькі бліц. Можа, хочацца сказаць яшчэ штосьці перад бліцам? Вось. У мяне вельмі цікавае ваше пытанне. Все, бліц гэта штосьці хуткае. Мы шмат не думаем. Гэта вось штосьці, што такое, вось, на раз, два, тры. Итак, 3, 2, 1, поехали. Улюбёнае хобі, акрамя літаратуры. Маляваць. Які твор раіце зараз? Менавіта з усёй літаратуры свету. Вось што пачытаць зараз? Ева Віжнавец, шлях дробнай сволачы. Што натхніла апошнім разам? Кава ў кавярні. І апошнія, беларусы, яны якія? Кожны чалавек індывідуальнасць. Умоўны я такі, як ты, так я.